Яны былі як адзін п'яныя. Забралі наша сала, нашых курэй, нашу вопратку. Усё гэта занеслі ў суседнюю вёску, ці той прадалі, ці той выменілі на гарэлку, узгадваў Іван Трэскоўскі, які быў маладзёнам у часы вайны, а іхная хата стаяла на ўскрайку вёскі. Іншага разу, узімку 42-го году, прыйшлі ды крычалі на яго бацьку: «Давай, кумпяка, як не, то заб'ем». Пра каго гаворка? Пра немцаў? Паліцаяў? Не, пра чырвоных партызанаў. І такія выпадкі хутчэй не выключэнне, а правіла. З вами Кацярына Ваданосава ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». Сёння мы пагаворым пра савецкую партызанку ў Беларусі ў гады Другой сусветнай. Дзе савецкі бравурны міф, а дзе праўда, зусім непрыемная, прынамсі для афіцыйнай прапаганды, сталінскай, машэраўскай, сённяшняй. Калі вы палічыце гэтае відэа цікавым, то мы чакаем на вашу падабайку і падпіску на наш канал. Дзякуй. З партызанаў у Беларусі зрабілі манументальны міф. Рэспубліка-партызанка, помнікі, вуліцы, песні, фільмы, тысячы кніг пра партызаны-падпольшчыкаў. А міф гэты пачаў складацца яшчэ ў гады вайны. Па сцежках з ляска да ляска ідзе ў Беларусь пасланец ЦК. Гэта пісаў народны паэт Пятро Глебка ў 43-м годзе, верш «Пасланец». І далей. І ён без спазнення ў прызначаны час прыносіць з Масквы партызанам наказ. Гаворыць ім простыя словы: «Братва, трымайцеся, з вамі заўсёды Масква». Братва, Масква, па-мойму, ідэальная рыфма для гэтай гісторыі. Толькі шмат пазней, у 90-е, у прэсе і літаратуры пра партызанаў пачала праскокваць праўда. Напрыклад, былы начальнік штабу атраду 2-й заслонаўскай брыгады Крукоўскі пісаў у 94-м годзе: «Існавалі і сумна вядомыя асобныя аддзелы, якія праводзілі свае брудныя карныя аперацыі на мясцовым насельніцтве». Нашмат пазней, пасля публікацыі твораў Адамовіча і Быкава, стала ясна, што гэта сапраўды была грамадзянская вайна, дзе адзін бок свядома нацкоўваўся на іншы. Вось так. Не фашысты і эмігранты пісалі, а самі франтавікі. Але з чаго ўсё пачалося? Немцы прайшлі Беларусь за 2 тыдні, не сустрэўшы тут сур'ёзнага супраціву. Паглядзіце наша відэа пра катастрофу 41-го году, калі яшчэ не глядзелі. У роспачы Сталін 3 ліпеня зачытаў свой зварот да савецкіх людзей: «Братья и сестры, к вам обращаюсь, друзья мои», каб не кратаваць сітуацыю. Ну і, канешне, маскоўскае начальства звярнулася да улюбёнай практыкі выпаленай зямлі, каб нічога не пакідаць ворагу, а заадно і тым людзям, якія на гэтай зямлі яшчэ жывуць. Адзін з нямецкіх афіцэраў, які ваяваў і ў першую, і ў другую вайну, узгадваў: «Я ваяваў першыя 2 гады супраць рускіх. У той час была расійская імперская армія. Яна мела звычай паліць гарады і вёскі, калі адступала з усходняй Прусіі. Аднак рабіла яна тое самае і ў сваёй краіне. Калі ўвечары было відаць чырвонае зарава на небасхіле, мы ведалі, што рускія адступаюць. Такі звычай рускія мелі на працягу стагоддзяў». А вось загаду ЦК Кампартыі за 18 ліпеня 41-го года. У вайне з фашысцкай Нямецчынай, якая акупавала частку савецкай тэрыторыі, барацьба ў тыле нямецкай арміі набывае асаблівае значэнне. Яе задача – стварыць для нямецкіх акупантаў невыносныя умовы. Чытай, стварэнне непрыдатнай для жыцця тэрыторыі. То бок, задачай партызанаў была не абарона мясцовага насельніцтва, нават не знішчэнне жывой сілы ворага, але арганізацыя такой сабе зоны адчужэння, каб жыць тут было немагчыма. Яшчэ перад вайной, у 20-30-е гады, БССР сапраўды была ці не самай падрыхтаванай у свеце пляцоўкай для партызанскай вайны. Куча базаў, схаваных сярод балотаў, у непраходных лясах, падземныя шпіталі, майстэрні, схроны. Былі ячэйкі, выключна з камандзіраў, якія ў выпадку вайны мелі фармаваць вакол сябе ядро супраціву, а асобна малыя падпольныя групы, заданнем якіх было б застацца на акупаванай тэрыторыі, увайсці ў давер да ворага і шкодзіць як толькі можна. Але, калі Сталін памяняў стратэгію з абарончай на наступальную, ўсё змянілася. Сховішчы зраўнялі з зямлёй, пазасыпалі, ваенспецоў распусцілі ці рэпрэсавалі. Ілля Старынаў, адзін з арганізатараў савецкай партызанкі, пісаў, што ад рэпрэсіяў у 30-е гады загінула ў дзесяткі разоў больш добра падрыхтаваных партызанскіх камандзіраў і спецыялістаў, чым за ўсю вялікую айчынную. То бок, Сталін сам знішчыў патэнцыйных партызанскіх лідараў, а рыхтаваў парашутыстаў.
Яны не трэба для абароны, а толькі для нападніцкай вайны. І ў Саюзе іх было тады найбольш у свеце. А партызанамі яшчэ ў 41 годзе аказаліся найперш акружэнцы, то бок галодныя, перапужаныя, дэмаралізаваныя чырвонаармейцы, якія адбіліся ад сваіх частак і хаваліся па лясах, калі немцы пайшлі ўжо далёка на ўсход. Як думаеце, колькі было з іх карысці ў вайсковым сэнсе? Адказ дае Іван Сырамалотны, партыйны і вайсковы дзеяч, які дакладваў у Маскву. Мы усталявалі сувязь са шматлікімі атрадамі беларускіх партызанаў. Капусты, Камарова, Кулікоўскага, Краўчанкі, Балоціна ды іншых. Усе гэтыя атрады пасіўна дзеючыя, узброеныя яны дрэнна. Праціўніка баяцца, ён іх таксама не трывожыць. Насельніцтва скардзіцца на гэтыя атрады, таму што яны з'ядаюць усё лепшае, бяруць адзенне, абутак. Карысці ад гэтых атрадаў ні на грош. Далей Сырамалотны называе партызанаў не народнымі мсціўцамі, а народнымі утрыманцамі, садзяржанцамі. І дадае, што не трэба сябе цешыць колькаснымі паказчыкамі. Дзе якасць? Па якасці было вельмі па-рознаму. Былі прафесійныя групы, якія рыхтаваў той самы Судаплатаў, якія скідвалі на тэрыторыю Беларусі для дыверсіяў, забойстваў, падпалаў і гэтак далей па спісе. А былі ў прамым сэнсе банды, якія грабілі і забівалі цывільнае насельніцтва, не рызыкуючы нападаць на добра ўзброеныя гарнізоны ці камунікацыі. Або так, узарвуць масток праз рэчку, праз якую мясцовыя возяць бульбу, а напішуць, што важны мост, праз які ідуць пастаўкі на фронт. Колькі за часы вайны на партызанскіх мінах, на дарогах падарвалася сялянаў, ніхто не напісаў, ды і наўрад ці ўжо напіша. Ёсць безліч гісторыяў пра гвалт супраць мірнага насельніцтва, трагічных, а зрэдку нават камічных. Напрыклад, як партызаны прыйшлі ў хату за харчамі, а там нешта цікае. Ну і нейкі бурат пачаў крычаць на гаспадара, што тут бомба, зараз усіх заб'ю. І пакуль гаспадар не паказаў яму, што гэта гадзіннік, той жа не бачыў ніколі гадзіннік, цікае, значыць бомба. А вось яшчэ важны напрамак дзейнасці партызанаў, пра які не так часта пішуць. Калі Чырвоная армія прарвала нямецкі фронт і арганізавала вядомыя віцебска-суразскія вароты, рух праз іх ішоў у два бакі. У нямецкі тыл масава ішлі дыверсійныя групы, вінтоўкі, кулямёты, міны, аднаго толу 60 000 кілаграм. А вось на савецкі бок 4000 коняў, 1600 тонн хлеба, каля 10 000 тонн бульбы і іншага харчавання. Пытаннечка, гэтыя коні, хлеб і іншае харчаванне у немцаў было ўзятае ці ў беларускіх сялянаў пад дулам аўтамата? Мясцоваму насельніцтву такія парадкі, безумоўна, не падабаліся. Гэтым тлумачыцца той факт, што людзі, прынамсі ў заходняй ці цэнтральнай Беларусі, масава ішлі ў самаахову і паліцыю. Не каб служыць немцам, а каб ахоўваць сваю вёску, падворак. Якая чалавеку розніца, які мундзір апранаць, калі трэба бараніць сваю сям'ю. І савецкія партызаны для гэтага зрабілі куды болей за нямецкую прапаганду. Дарэчы, пра прапаганду. Важнай задачай, якая ставілася перад партызанамі, было не толькі стварэнне тых самых невыносных умоваў, не толькі тэрор, каб селянін баяўся немцу заплаціць падатак, але і прапаганда савецкая. Алеся Адамовіч, будучы пісьменнік і сцэнарыст, які быў падлеткам у партызанскім атрадзе, пісаў у 1992 годзе. Як гэта самавольна хлусілі мы, партызаны, сабе і няшчасным бабам, калгаснікам, якіх фашысты палілі, забівалі за дапамогу нам, сталінскім бандытам, што затое калгасаў не будзе. І ўсё будзе не так, як да вайны. Мы добрасумленна хлусілі нашым бабам і мужикам наконт парадкаў. Людзям жа так крыўдна было паміраць за тыя самыя калгасы. То бок хлусілі пра тое, што не будзе калгасаў, не будзе рэпрэсіяў, будзе новая канстытуцыя, бо тых засланых з большой землі людзей са зброяй беларусы найперш пыталіся, чым вы лепшыя за немцаў, а тыя выдавалі агітку скарагаворку. Вось так. Падлікі паказваюць, што за той кароткі перыяд з лета 41 па лета 44 нямецкія мундзіры апранула не менш беларусаў за тых, хто добраахвотна ці пад прымусам пайшоў у лес, у партызаны. Дык што гэта, калі не грамадзянская вайна? Насамрэч, я шмат пра што не расказала. Пра тое, чаму трохтомнік «Всенародная борьба в Беларусі против немецка-фашысцкіх акупантаў» пісаўся ажно 20 гадоў. Чаму колькасць партызанаў і ўзнагародаў расла ў геаметрычнай прагрэсіі
рэпрэсіі ажно да 1980-х, пра польскую і літоўскую і яўрэйскую партызанку. Калі гэта цікава, пішыце ў каментарах, мы зробім яшчэ выпуск. А калі ў вас ёсць думкі на гэтую тэму ці сямейныя гісторыі, звязаныя з партызаншчынай, дзяліцеся, калі ласка, будзе цікава пачытаць у каментарах. А на сёння мы развітваемся і будзем разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.